Ну, пачынаем. Мамы Лошин, он таты Калошин. Тое, што вы бачыце, гэта сціплая такая, напэўна, гэта форзац кніжкі Лейба Квітко. Фойглан, якая завецца. Фойглан гэта птушкі, все вы ведаеце, тут і напісана птушкі. І мастак, мы ўжо шмат пра яго гаварылі, з розных прычын на яго заходзілі. І калі распавядалі пра нашага знакамітага Шымана Анскага, і, канешне ж, это Ісахар Бэр-Рыбак. І чалавек, які вот все жыццё, не каротка ў яго, на жаль, вельмі жыццё, і большую частку творчага жыцця ён пражыў за мяжой, спачатку ў Германіі, пасля ў Францыі. І вот тут пісана эта кніжка выдадзена ў Берліне 1922 годзе. Дарэчы, вельмі шмат кніжак ён зрабіў для дзяцей, ну, як ілюстратар, безумоўна. І мы, гэта такі анонс на наступны раз. Мы з вами будзем гаварыць пра Берлін абавязкова. У сувязі, канешне, з Мойшай Кульбакам у першую чаргу. Мы працягнем наш цыкл лекцый і размоў пра нашага знакамітага паэта Мойшы Кульбака. І, канешне, вот той самы Берлін 20-х гадоў, гэта надзвычайная з'ява. І чаму я сёння менавіта вот пачынаю з гэтага анонса, таму што, канешне, вот Берлін, як напэўна і ўсюдах у свеце, гэта такі ўзор, вельмі такі, ну, як бы казаць, нядобры прыклад таго, што як хутка можа ўсё змяняцца. Вось шыкоўнае жыццё 20-х гадоў Берліна, куды это мекка абсалютная была, мекка всей інтэлігенцыі, всей Еўропы. Туды з'язджаліся все вот новаўтвораныя краіны, тутэйшыя з нашай Беларусь, Украіна, Расія, Літва. І ў 20-е гады яны імкнуліся менавіта Берлін, таму што там адкрылася некае вакно, інтэлігентнае вакно, вакно культуры. Вось тая ліга культуры, якая была пачатку 20-го стагоддзя створана яшчэ ў Украіне, у Киеве, яна разышлася па ўсій Еўропе, і вось цэнтр перацёк туды, все пісьменнікі, знакамітыя пісьменнікі, мастакі, у тым ліку Марк Шагал, ну, пра Мойшу Кульбака мы казалі. І вот абсалютная такая творчая лабараторыя ўзнікла. І паралельна з гэтым надзвычайна, хоць жыццё вельмі цяжкае было ў Берліне ў той час, былі жудасныя інфляцыі, жудасныя крызы. Тым не менш, вот расквітнела культура надзвычайным чынам, вот як гэтыя кветкі, хоць яны вельмі сціплыя, але тым не менш, гэта паказальнік таго, што вот такое магчыма, вельмі імгненнае, вельмі незразумела, як гэта адбываецца. І што літаральна гэта 10 год, нават менш, чым 10 год існавала. І раптам абсалютная вот рэпрэсіўная машына пачала моцна працаваць. Той самы Гітлер, фашызм і все, што з гэтым звязана, вы вельмі добра ведаеце. І скончылася гэта яшчэ адной трагічнай, самай цяжкай, напэўна, самай вялікай вайной, якая дожылася, пачалася яшчэ ў 30-е гады, 39-м годзе яна прыйшла сюды, на гэты край, Фінляндія, Польшча, і Савецкі Саюз пачаў удзельнічаць, ну і, канешне, 41-й год самы значны для нас. Таму, канешне, вот наша зараз знаходжанне ў часе, менавіта вот паміж пачаткам вайны, 41-м годам, будзе таксама 85, нейкая, ну, не круглая дата, але вот такі чамусьці чалавецтва адзначае 5-10, вось гэты 0 і пяцёрку сярэдзіну кожны раз адзначаем, і добрыя даты, згадвае добрых людзей, і в той жа час вось сумныя даты, як вайна, як сыход пэўных людзей, хорошых людзей з гэтага свету. То 85 гадоў будзе спачатку вот той айчыннай уже вайны на нашай тэрыторыі 41-м годзе, хоць на нашай тэрыторыі яна пачалася раней, у 39-м годзе. Тым не менш, і, канешне ж, вот 81 год з 9 траўня альбо 8 траўня, вы ведаеце, што ў Еўропе азначаюць гэты дзень 8 траўня, я вам казаў, што где-то ноч перамоў з рознымі там пагадненні аб капітуляцыі. І 8-га былі, 9-га, таму вот 2 дні. Ну і, канешне ж, наша тэрыторыя, яна надзвычайна адрозненая ад усіх, і яна, канешне ж, не можа, як усе, 8-га азначаць, яна азначае 9-га.
траўні. Я не люблю слова перамога, победа, і зараз придумали такі неолагізм, я його не буду агучваць, звязаны са словом победа у публічнай прасторы. Вы, напэўна, все чулі, ведаеце, але для мяне гэта дзень памяці. У першую чаргу, канешне, маёй сям'і, таму што абедзве мае сям'і, і з матчынага боку, і з бацькавага боку, яны знаходзіліся в акупацыі, страцілі дзяцей. В адной сям'і 2 дзяцей, в другой сям'і 3 дзяцей. У час вайны загінулі ад розных інфекцый, ад розных, тых самых пандэмій нейкіх на той час, які існавалі. І, безумоўна, гэта было звязана з магчымасці антымедыцынскай і, безумоўна, канешне, з ладам жыцця ў той час. І таксама маі дзяды, і адзін дзед тутэйшы у Беларусі, у Кухценскім раёне, Кухціча, гэта Уздзенскі раён, ён быў прызваны вельмі позна ўжо, пасля вызвалення гэтай часткі Беларусі, і моцна быў паранены, цэлы год лікаваўся, і пражыў частку жыцця свайго, вялікую частку жыцця, менавіта маючы яшчэ кавалкі гэтага сваіх нейкіх снарадаў, маючы ў сваім целе. І, на жаль, ён амаль што не гаварыў пра гэта, ніхто не гаварыў з маіх блізкіх людзей, хто бачыў, са старых людзей, хто браў удзел непасрэдна ў гэтых падзеях, не распавядаў ні аднаго слова. А з другога боку, матчына сям'я, там таксама дзед Ціхан Рыгоравіч, ён проста загінуў, і нават не знойдзена яго на цела, ён знік недзе ў нейкім сожы, альбо ў Бярэзіне, там пры нейкіх штурмах яго не стала. І таму, канешне, для мяне гэта дзень памяці, гэта сямейнае свята, якое вельмі сумнае, і ўсё жыццё менавіта маіх бацькоў і пазнейшай і таго асяродка тых ягоных і ўсіх родзічах маіх бацькоў, безумоўна, звязана з гэтай вялікай падзеяй. Таму сёння я пераламіў троху ход нашага семінара, і мне б хацелася гаварыць, канешне, больш пра Кульбака. Тым не менш, я прапаную нейкім чынам сёння зрабіць гэты такі дзень памяці, паспяваць песні, якія спяваліся ў гэтыя часы, і больш таго паспрабаваць разам з вами адзначыць яшчэ дзве даты двух паэтаў. Адзін паэт — гэта наш сучаснік 20-го стагоддзя, гэта той самы Булат Акуджава. Ягонымі вачыма паглядзець на гэту вайну, і чалавек, які сапраўдна гэта перажыў, такі быў паранены на фронце, які ваяваў на Каўказскім фронце, зусім маладым чалавекам, 18 год яму было яшчэ, ён сам быў добровольцам, трапіў на вайну. І з другого боку паэтам 15-го стагоддзя — это Франсуа Віён. Чаму? Таму што адзін з знакамітых твораў ягоных менавіта Акуджавы завецца «Малітва», малітва Франсуа Віёна. Трошку пазней мы разбярэмся, у чым тут справа, чаму менавіта гэтыя два паэты узгадваюцца побач. Але, і, канешне, гэта звязана з датамі. Менавіта 9 траўня, 9 мая споўнілася 102 гады з дня нараджэння якраз Булата Акуджавы. Бачыце, як он дзень нараджэння супаў з днём, той самым днём заканчэння Другой сусветнай вайны. І другі паэт Франсуа Віён, ён нарадзіўся ў красавіку, дакладна невядома, альбо 1 сакавіка, альбо пазней, у красавіка, прабачце, але, канешне, хутчэй за ўсё ў красавіку. Канешне, 15 стагоддзя не дае дакладных звестак аб ім. І больш таго, ён нарадзіўся якраз, выпадае 595 год таму назад. Можаце сабе уявіць, 1431 годзе. Таксама нейкая круглая, будзем казаць, дата, не круглая, але знамінальная, трошку юбілейная дата. І так адбылося. Булат Акуджава і Франсуа Віён. Таму шолом алейхем, рабысай, майне тайрон либы фрайнд, хавартесун хаверим, колегесун колежанкес, гиденесун гиден, гоетесун гоем, мирзайнен ног доун, хейбенон. Гайнт вел мирхапы наш моес веген свей баримте поэтен. Булат Акуджава und
Франсуа Віён. Ну, пераклад, я вам уже сказал, больше расширенной версии всего этого. Зет захавек, он гота Михаил, он шепт Гислайвес, он Гиспайлес, он Гислайвес. Гиспайлес, он Гислайвес. Запоминайте, идиш – это хорошие слова, які дают позитивную энергию нам. І знову вертаємося до нашого Ісахара бер рибака, до той самої от кветочку, яку ви бачили у гаршчочку. І от гэта одна з ягоных кніг менавіта ягоных. Чаму? Таму што гэта не кніга нейкай творчай паэзіі альбо літаратуры, прозы. Гэта менавіта кніга ягоных графічных прац. Але завецца яна вот, нават на ідышы версія напісана Ісахар бер рыбак. Я адначасова мы з вами вывучаем, конечно, нашу мову, да. Майн хоревер гейм агедехеніш. Ну і ўнізе стаіць вось па-габрэйску напісана дата. Справа тым, што жыццёвы лад сям'і Ісахара рыбака, ён радзіўся в Украіне, і ён такі ж самы цяжкі, як і ўсё 20-е стагоддзя. Зусім юнаком ён перажыў Першую сусветную вайну, ён бачыў грамадзянскую вайну, бачыў усе пагромы, кіеўскія пагромы, ведаў выдатна пра жытомірскія пагромы і ў розных месцах Украіны, таксама як і ў Беларусі, як і проста ў Расіі адбываліся гэты падзеі. Ён усё гэта добра ведаў, адчуў на сабе. Чаму? Таму што менавіта ягоны бацька ў 19 годзе на адным з такіх пагромаў быў забіты. І гэта, канешне, траўма, псіхалагічная юнацкая траўма засталася на ўсё жыццё. І вот ён выдае адну з першых ягоных кніжак, якая выйшла з ілюстрацыямі яго. Менавіта гэта якраз вот мой разбураны дом, маё разбуранае мястэчка. І успаміны, агедеханіш гэта якраз успаміны. І чаму менавіта гэта кніжка? Чаму? Таму што вот як бы апошняя старонка гэтай кніжкі, ён намаляваў, ён, канешне, хутчэй за ўсё з хасідскай сям'і, дастаткова рэлігійнай, моцна рэлігійнай, і для іх слова рэбе, вот хасідскі рэбе, той самы цадзік, гэта, канешне, было вельмі істотна і вельмі значна. І вот на апошняй старонцы менавіта гэтай кнігі, хоць там все сюжэты, якія ён намаляваў, менавіта тое, што звязана вот з ягоным мястэчкам. Калі-небудзь мы з вами абавязкова паглядзім гэту кніжку. Там цэлы шэраг, яна вельмі трагічная, вельмі такая цяжкая для погляду. І сёння хацелася б, конечно, трошку неяк так лягчэй да гэту памяць пранесці аб гэтай вайне. І вот бачыце на гэтай кнізе адзін з хасідскіх рабінаў, я не ведаю, который, таму што не напісана, але напісаны тэкст, і напісаны тэкст на ідышы. І менавіта словы рабіна, які раіў маладому чалавеку, я не ведаю непасрэдна гэта яму, альбо гэта нейкі сямейная гісторыя, альбо непасрэдна звязана з ім. І вось што на ім напісана. Азгой год мир грэбені гзогт. Метор нит умытых sein, Kind. Bist du umütig ist gleich, wie du bist emmetsen schlechts. Ist mein Ober freilich euch, die Welt darum мола сімха. Так мне сказаў наш рэбе. Не трэба засмучацца, мой хлопчык. Сумаваць усё роўна, што рабіць камусьці зло. А калі ты вясёлы, то і свет навокал поўны весялосці. Вось такія словы мне хацелася, каб яны былі эпіграфам да нашай сённяшняй размовы, да Дня памяці, да тых жахлівых падзеях. Больш таго, падзеі гэтай, канешне, не спадзяваліся мы, пэўне, у нашым жыцці, што можа здарыцца такая ж самая падзея і сённяшнім днём, і гэта абсалютна вакол нас усё адбываецца. Найбліжэйшая падзея, калі гэта недзе далёка, ў нейкім там Іране, недзе яшчэ, альбо в афрыканскіх краінах, альбо у паўднёва-амерыканскіх, гэта здаецца, нешта такое, недзе так, нас блізка не тычыцца, але тут вот, канешне, уже 5-й год, гэта непасрэдна адбываецца ўсё з намі. І пэўна, яшчэ раз трэба прагаварыць, яшчэ раз нешта паспрабаваць прынесці некую уласную ахвяру на гэты алтар, і, можа быць, пакаяцца, можа быць, яшчэ раз узгадаць, што гэтых людзей
якія марна сышлі з гэтага свету, і якіх немагчыма вярнуць ніякім чынам, і якая памяць наша не заставалася добрая, хорошая, все адно гэта, конечно, вельмі лёгка сціраецца у нашым жыцці. Тым не менш, вот будзем таксама прытрымлівацца меркаванням хасідскіх рабінаў, што сумаваць гэта камусьці рабіць зло. І што ўсё ж такі пазітыўна будзе прабаваць ставіцца да нашага жыцця. Булат Акуджава. Гэта фотаздымак 1944 года, калі ён быў паранены, здаецца, ён нейкі час знаходзіўся ў шпіталях, вось пасля ён яшчэ уже даслужваў у гэтым войску, рэшце звольнены ўжо ў 44 годзе, яшчэ не хадзіў ён на Берлін, ён быў на Каўказе ўвесь час. І што цікава, што вот бачыце, ну, такія вочы вельмі шчырыя, вельмі пільныя і вельмі ўразлівыя, безумоўна, гэтага чалавека. Вельмі яго цікавае як бы паходжанне, надзвычайнае паходжанне. Чаму? Таму што, хутчэй за ўсё, ён сам лічыў так і пісаў пра гэта, і казаў пра гэта, што ягоны прадзед па бацькавай лініі, і нібыта ён быў адзін з тых самых кантаністаў. Хто не ведае, я нагадаю, кантаністы гэта у часы яшчэ Мікалая I, гэта пачатак 19 стагоддзя, 800-е гады. І нейкім чынам была прынята ўзнікла такое меркаванне, прынята пастанова, каб нейкім чынам паспрабаваць вось тых адаптаваць, асіміляваць тое вялікае царства габрэяў, якое ўзнікла пасля падзелаў Польшчы на тэрыторыі Расійскай імперіі. І вот якраз Мікалай II першы, прабачце, прыдумаў такую гісторыю, каб нейкім чынам зрабіць нейкае ізраільскае войска, скажем так, кантаністаў, зусім юнакоў, яшчэ там 10, 11, 12 гадоў просто адлоўлівалі, хапалі, адбіралі, была нейкая такая норма ад кожнай сям'і, ад кожных мястэчка, ад кожнай вёсцы, в вёсках тады жылі габрэі. Бралі тых дзяцей, адбіралі просто ў бацькоў і такім чынам спрабавалі асіміляваць. Такія былі створаныя калоніі, школы нейкія адмысловыя, у якіх навучалі, безумоўна, спрабавалі іх адвесці іх ад іхнай веры, ад іудаізму, конечно, пераксціць іх усіх, і каб былі выкарысты, каб забылі сваю мову, каб забылі сваё радство, каб забылі сваё жыццё. І, на жаль, улічваючы тое, што яшчэ просто на той час амаль што адсутнічала нейкая транспартная камунікацыя, тых дзяцей ганялі па неабжытых тэрыторыях, вельмі шмат іх гінула яшчэ зусім на падыходзе да гэтых цэнтраў, дзе збіралі тых дзеці. І жахлівая гісторыя. І вот адзін з гэтых кантаністаў, напэўна, менавіта якраз прадзед Булата Акуджавы, звалі яго, нават імя захавалася, Павел Перэмушаў, то менавіта ён, напэўна, быў адзін з гэтых кантаністаў. І ён адслужыў пасля 25 год, і за тое, што ён адслужыў 25 год з гэтай царскай імперіі расійскай, ён атрымаў блізу Кутаісі нейкі надзел зямельны. На той час гэта была такая ўзнагарода за плённую працу у войску, царскім войску. І так атрымалася, што гэта дзялянка бліз Кутаісі, тая самая Грузія, яна і стала нейкай другой радзімай гэтага роду, новага роду. І менавіта ён, гэты Павел, ён ажаніўся на грузінцы, якую звалі Саламея. Больш таго, ён сам уже у грамадзянскім жыцці заняўся рамяством краўцом. Ён, напэўна, шыў, кроіў нейкую вопратку. А жонка ягоная Саламея, яна была сапраўдная грузінка. І
Медзі Маріашвілі, такое яе імя. Але ўлічвае тое, што Саламея это габрэйскае імя. Гэта Шлойма, Саламон, і гэта все одно это імя, што звязана з мірам, як мы вітаем адзін аднаго шалом алейхам, гэта менавіта шолом, салом. Ведаеце, што ў іўрыце, у ідышы шеяны мяняюцца вельмі часта месцамі, асабліва тут у нас на Меншчыне, на Беларусі, у Беларусі. Идиш был абсолютно таки сабездикер, да. И достатково это было уживано легко. И магчыма таксама, что и вот тая бабулька, прабабулька, ягоная таксама Саламея, будучи Саламеей, она могла быть з горских габрэяў у Грузии. Ну, это, конечно, все легенды, но але сам об этом сам писал менавіта сам Булат Акуджава. Лёс найцяжэйшы ягонай сям'і. Бацька ягоны быў і маці ягоная былі вельмі цесна звязаны з усім рэвалюцыйным рухам. Моцна падтрымалі, усе былі партыйныя дзеячы, канешне ж камуністы, канешне ж все, што заўгодна. І ну вот спачатку ён нарадзіўся, дарэчы, ў Маскве, як не дзіўна. Таму што ў Маскве была некая магчымасць існавання і навучання для бацькоў. Але бацьку вельмі хутка направілі ў Тбілісі, у Тифліс у той час называўся, у Тбілісі менавіта узначаліць нейкую партыйную камуністычную арганізацыю. І, канешне ж, маці засталася, дарэчы, вучыцца яшчэ, і засталася яшчэ ж нейкі час жыла ў Маскве. І, ну, нейкія канфлікты ўзнікалі, безумоўна, ў 20-30-е гады паміж гэтымі партыйнымі дзеячамі, нешта я не паладзіў, вось той самы бацька ягоным, Булат Шалвавіч, а ён Шалва быў. Шалва не паладзіў нешта з тым самым Беріем, яны былі знаёмы, тому што Берія таксама быў грузін. І дзякуючы Орджонікідзе, вот, бацьку адправілі на нейкіе будаўніцтва новага нейкага завода, ну, куды вы думалі, конечно, Ніжні Тагіл. І на Урал. Што ж такое істотнае, да. Партійны дзяяч будзе будаваць заводы. Але, на жаль, лёс вельмі цяжкі абышоўся з ім, гэта ўсё ім не даравалася, ён прыйшоў 37-й год, і бацька быў арыштаваны, вельмі хутка быў прысуд, ён быў расстраляны, больш таго, былі расстраляны, была вялікая сям'я ў іх, братоў было ў бацькі, двое братоў яшчэ расстралялі, больш таго, і нават адну сясцёр, яна таксама была рэпрэсаваная, і ў 41-м годзе і яе расстралялі. Ну, вот бачыце, якія жахлівыя падзеі адбываліся усім дзіцёнка яшчэ. У 24-м годзе ён нарадзіўся, 37-й, гэта, ну, 13 гадоў. Разумееце, якая траўма, псіхалагічная, псіхічная траўма для дзіцёнка. Больш таго, арыштавалі ў 38-м годзе і маці. І маці 9 гадоў знаходзілася ў лагерах, так званым Ашхен, дарэчы, звалі маці, да, а гэта Карлах, это карагандзінскі лагер. Маці знаходзілася там, большую частку непасрэдна ў лагеры, пасля на высяленні. Толькі ў 49-м годзе дазволілі вярнуцца. Ну і, канешне ж, звязана лёс, безумоўна, з Булатам Акуджавай. Нейкі час ён вучыўся ў Маскве, пасля ён вучыўся ў Тбілісі да нейкіх родзічаў, да сваіх. Мяняў усё жыццё. І, да, нарэшце, яму надарылася ж такі, канешне, і вучыцца ў універсітэце. І менавіта гэта падштурхнула яго, таму што ён быў звязаны з філалогіяй вельмі цесна, ведаў розныя мовы, чуў розныя мовы. Гэта, канешне ж, нейкім чынам падштурхнула яго менавіта да літаратурнай творчасці. І, канешне, вы все ведаеце выдатна, што ён выдатны паэт, выдатны пісьменнік, выдатны нават сцэнарыст. Ён напісаў і браў непасрэдны ўдзел, і на ягоныя песні знята блізу 80 кінафільмаў у савецкія часы. Ну, просто я вам некаторыя даты прыводжу. І, ну, аўтарытэт яго быў надзвычайны, хоць не адразу вельмі хутка прыйшліся. Ну, а канешне ж, выдатны музыкант. Ён сам пісаў песні, сам пісаў музыку, і сам быў выканаўца, спяваў. Вельмі часта 60-е гады проста была зоркай менавіта. Вот той бардаўская песня, той сам Візбор і шмат-шмат іншых паэтаў менавіта бардаў, яны як бы лічаць яго сваім бацькам, безумоўна, бардаўскім бацькам Булата Акуджаву. Но, тым не менш,
яго была магчымасць цесна нейкім чынам асабліва ў 90-е гады супрацоўнічаць нават з Францыяй, і адно з выступленняў ягоных 97 годзе, ён ужо быў хворы на той час, нават Амерыцы яму рабілі ў 90 годзе зрабілі аперацыю на сэрца, і ў 97 годзе ён захварэў, будучы ў Францыі, у Парыжы, захварэў на грып, і Кламар, гэта шпіталь недалёка, побач нейкі прыгарад Парыжа, і там скончылася ягонае жыццё. Такі лёс чалавека. Чаму я менавіта Францыю нагадваю? Мы яшчэ трошку пазней, таму што мы сёння казалі, ўжо Франсуа Авіён на сёння будзе, акрамя Акуджавы. І што для нас істотна, канешне ж, такі паламаны лёс усей гэтай сям'і Акуджаваў, што ён не мог не адгукнуцца ў гэтым сваёй творчасці. Вось што ён напісаў менавіта пра таго самага Иосифа Сталина. Ну что, генералиссимус прекрасный, твои клешни сегодня безопасны, опасен силуэт твой с низким лбом. Я счета не веду белым потерям, но пусть в своем возмездии и умерен, я не прощаю, помню о былом. Напэўна, можна зразумець гэтага чалавека, і ён ведаў, што такое вайна, ён бачыў, што такое, як это все адбывалася, якія страты панес той самы Савецкі Саюз і ўвесь свет. І, безумоўна, канешне, ягоная сям'я, вельмі шмат ягоных фотаздымкаў, калі ён спявае, і, безумоўна, ён, на нашай памяці все наше дзяцінства, все наше юнацтва, і пазнейшыя гады, безумоўна, прайшлі, напрыклад, маё, я думаю, што і ваша таксама, безумоўна, пад ягоныя песні. Мы все спявалі ягоныя песні, все добра ведалі, ён быў надзвычайна ўплывовы чалавек менавіта з боку паэзіі і музыкі. І сёння мы з вами, мне б хацелася паспяваць, безумоўна, ягоныя песні, убачыць все гэтыя падзеі вайны ягонымі вачыма і ацэньваць менавіта вачыма тых людзей, якія сапраўды ў гэтым непасрэдна ўдзельнічалі. Што цікава, тое, што ягоныя песні нават былі перакладзеныя, некаторыя песні перакладзены Аронам Вергелісам, памятаеце, мы з вами гаварылі, это той самы галоўны рэдактар часопісы, які выходзіў цягам 30 год, 1961-1991 год. Гэта, канешне, Савецьш Геймланд, савецкая радзіма. Выходзіў на ідышы цалкам, і ён быў такім цэнтрам, асяродкам пасля ўсіх жахлівых падзей войнаў, антысемітызму, касмапалітызму, ўсяго іншага. Ён быў нейкім такім невялічкім, маленечкай форткай, скажам так, у свет юдаізма, свет нейкай габрэйскай культуры і літаратуры, і мастацтва, безумоўна. І я паспрабую сёння спяваць і самого Акуджаву, і, канешне ж, на ідышы, з вашага дазволу. Все вы ведаете добра эту песню, вы слышите, грохочут сапоги, птицы ошалелые летят. И вы слышите, грохочут сапоги, и птицы ошалелые летят, и женщины глядят из-под руки. Вы поняли, куда они глядят? И на идишир hört wie's Klappenstiefel in der Erd. Die Vögel schreien Gewalt über das Land. Die Frauen gucken treurig verklärt. A dechele Gemach sie von der Hand. Вы
слышите, грохочет барабан. Солдат, прощайся с ней, прощайся с ней. Уходит взвод в туман, туман, туман. А прошлое ясней, ясней, ясней. Ihr hört, wie Poik noch Poik, wie Menschen weckt. Gesegen sich Soldat mit ihr. Der jüngste Wort geht in Tuman, weg, weg. Es klappt das Herz, Badir, Badir, Badir. А где же ваше мужество, солдат? Когда мы возвращаемся назад, его, наверное, женщины крадут, и как птенца за пазуху кладут. Nur wo ist unser Mut, Soldat, Soldat? Sie Frontwege sein mir nicht glatt. Erst mitten Leben von der Schlacht heraus. Wir suchen Ruschen, Bader, Freu und Scheuß. А где же наши женщины, дружок? Когда вступаем мы на свой порог, они встречают нас и вводят в дом. А в нашем доме пахнет воровством. Nur wo sein Ende freuen, so mir schnell. Wir treten immer über unser Schwell. Dann kommen sie entgegen, nicht geheim. Хоть mit Geneve schmeckt in unser Heim. А мы рукой на прошлое враньем. А мы с надеждой в будущий свет. А по полям жиреет вранье. А по полям война грохочет след. А мах гетон кашхини мидргант. А руф гетон de Liebe auf a Kohl. Du hörst, wie's ruft dich noch einmal dein Land. Wie's ruft dich die Milchome noch einmal. И снова переулком сапоги. И птицы ошалелые летят. И женщины глядят из-под руки. Затылки наши круглые глядят. Und wieder klappen Stiefel in der Erd. In Himmel schreien Vögel von der Schreck. Und Freuen stehen treurig verklärt. Sie gucken uns die Augen auf den Weg. Эта песня написана еще в 1957 году. І я спадзяюся, вы словы зразумелі, і, конечно, пераклад вельмі блізкі да арыгіналу, і лёгка вельмі разумець. Ну, слухайцеся, параўноўвайце, гэты тэкст можна будзе ўбачыць пасля на YouTube. Я вот таким чынам рэпрэзентую яго. Аром Вергеліс, перакладчык менавіта гэтай песні. Яшчэ некалькі фатаграфій вот таго шчырага чалавека. Паглядзіце на яго. Дарэчы, ён час ад часу распавядаў адзін з пачаткаў сваёй творчасці, калі ён менавіта ў доме кіно пасля прагляду некага фільма пачаў нешта спяваць, і нехта з залі вось да выкрыкнуў слова пошласць, што нібыта ягоныя песні, яны вельмі блізкі вот да таго, я не ведаю, як сказаць па-беларуску, няма такога слова прыдатнага для гэтага тэрміна, но вельмі гэта моцна на яго паўздзейнічала. Ён не спяваў больш у гэтым ніколі цэнтры, у гэтым кіназале, у гэтай кіназале. І тым не менш, это зусім не так, гэта наадварот. Гэта якраз, канешне, гэта не спалучалася з той савецкай традыцыі выканання песень, вось тых вельмі громкіх, вельмі гучных, пабеданосных. І гэта зусім іншы погляд на падзеі, якія адбываліся менавіта, і ты, якія адбываюцца менавіта зараз вакол нас.
Яшчэ одна песня, другая, больш складаная. И, конечно ж, вот, да, бачите, я для себя поставлю, каб мне было трошку легчей. Ах, война, что ты сделала подлое? Зноў жа пераклад, у нас есть пераклад зноў жа Рона Вергелиса. Ах, война, что ты сделала подлая? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь, не будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, Мелхоме, Мишоме, du Finstere, über dieses Puls unser Häuf, wo die Tat es die Kinders und Kindskinder kommen 100er Jahr sich zu Neuf. Sie gesegnet mit alle Verwinkelech, seinen Englech weg in dem Krieg. Seid Metzlich, oi Engelech, Engelech, und gesunde kehrt auf zurück. Seid Metzlich, oi Engelech, Engelech, und gesunde kehrt sich zurück. Нет, не прячься, mir darf euch nicht gern belästigen. Euer Weg ist gefährlich und krumm. Meint nicht aus die Gefahr, nur von deswegen. Von der Schlacht gesunde sich auf Simches Rum, nie mir rufen mir, Meiser unsere sitzen verbergt, Хоть ахасен хлеб sich schon aufgedeckt, nur der Jugend der Schwester geschenkt. Und allein der Stiefel soldatische geht der Stolze vorbei, wenn man sagt, als mir komme, ihr seid nicht keine Leitische, und wer weiß, Nuss in Feier als trockt. Ах, война, что ты подлое сделала, вместо свадеб, разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься?
когда зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить нам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. Miren später fein fahre die Delen, für den Gegen Richile Sakri. Sein Matzliach, oi Meidelech, ungesunde kehrt in sich zurück. Sein Matzliach, oi Meidelech, ungesunde kehrt so zurück. Так, мои дороженькі, конечно, эта песня вельмі істотна адрозніваецца ад того, что офіцыйна было прынята, як трэба было славіць вайну, перамогу і гэтак далей. Но, тым не менш, для мяне, напрыклад, для майго пакалення гэтай песні, вось менавіта яны краналі нашу душу, менавіта яны нас змушалі згадваць тую трагедыю, якая адбылася з нашымі блізкімі, з нашымі сем'ямі і з усёй нашай краінай. І я выбачаюся, што я амаль што не спяваў гэтай песні, асабліва на ідышы, і менавіта вот дзеля вас я як бы намагаюся рабіць усё самае свежае, самае новае. І такім чынам напісана гэта песня была там у Куджаве 1958 годзе, яшчэ нават за год да майго нараджэння. І трошку весялейшая песня. Гэта гісторыя гэтай песні вельмі цікавая. Чаму? Таму што я вам казаў уже про называў такое імя. Гэта, канешне, Майсей Бераговскі, адзін з самых знакамітых музыкантаў, фалькларыстаў, этнографаў, музыкаведаў, які ў міжваенны час сабраў грандыёзную, вельмі вялікую калекцыю народных песень. Ён быў этнографам, ён збіраў гэтыя песні, ўжывую запісваў, апрацаваў іх. Дарэчы, надарылася яму нават выдаць кніжку, вялікая кніжка выйшла ўсіх гэтых песень. І вось гэта песня была менавіта запісана у 1943-1944 годзе, вот у гэтыя гады. Запісана была ўжо у эвакуацыі, менавіта на тэрыторыі Сярэдняй Азіі, альбо ў Узбекістане, альбо ў Казахстане, вот недзе там. І запісана менавіта ад габрэя, які ваяваў, але быў моцна паранены. І вот, а песня, хутчэй за ўсё, была напісана аж непасрэдна на самім фронте. І была складзена такім чынам. І вот, дзякуй Богу, зараз таким чалавекам, як Псой Караленко, была зроблена цэлы дыск, быў запісаны менавіта гэтых песень вайны, якія былі на ідышы, у тым ліку напісаныя, і зараз яны апрацаваны, нават ёсць у Ютубе, можете знайсці. І я паспрабую з вами праспяваць гэту песню. Таксама яна для мяне дастаткова новая, но тым не менш, яна значна весялейшая, яна дастаткова пазітыўная, але гэта погляд, позірк саміх менавіта тых людзей, якія непасрэдна прымалі ўдзел у гэтай страшэннай жахлівай бойцы.
Ра-на-ни-на-най, на-на-ни-на-на-най, на-на-ни-на-най, рай-най-най-на-на-ни-на-най. Афн-лыхн-бар, кунафн-грин-гроз, Stehen sich die Deutschen herabgelost, den Ost, wurden getroffen, der deutsche Lebarin. Oi, Gott uns gegeben, das Wegele von Krieg. Sei же nicht kein Bräuges, sei же nicht in Kass, was ist mit Kafkas und was ist mit Donbass. Nu so, dort Hitler Plane wird Geschäft, aus Gruben die Keulen, aus Pompen die Wend. Nur so schon uns das Wegele vermachte wird der Ruß, oben vor dorten so getrogen gemus. So von Ukraine, wo seid ihr Goravek, da oben mir schon euch, dort kein Honig nicht gelernt. Hafenbark und Hafengrinnen groß stehen die Deutschen, herabgelobt den Nuss. Nu wasche Farvojakelech, seid ihr doch erzählt. Alle Seiten ist Azoch und Weh und Wien. Do nicht stehen, do nicht gehen, das ist nicht gut. Deutschland ist auf Zores, Hitler ist kaputt. Deutschland ist auf Zores, Hitler ist kaputt. Ну вот такая песня пародийная, песня комедийная. Ну, могу трошки перевести вам словом, что далече, это традиційна песня, їдишная, да, менавіта звязаная на высокой горе, на зеленой траве. Это диалог паміж немцем и неким вось червоноармейцем, да. Стоят немцы, да, опустивши нос. И что здарилися немцы, пытается, да, их советский жаунер, да. Что ж такое, да, дайчелы, немчики, они так пытаются, да. И что ж пути у Крым, куда с тебя ведут? Ой, да, идет, отказывая, да, что ж с нами здарилось? И, конечно ж, жах и бяспека. И что же у вас, какие справы с Кавказом и с Донбассом? Вось. Ну, а и Гитлер уже дальше планировал да гешефт и хотел выкопать весь уголь и выкачать всю нафту из Украины, конечно же. И, ну, але ж русские перекрыли ему, тут слово, да, русский один, да, перекрыл ему все пусти дорожки. И, конечно же, он мусит уматываться назад, собирать свои манатки. И вот такие подеи, да, хоть не лизали тут немцы меду, гоник нит гелект, да. И апошні слупочек знову же, да, что ж вы воякили тут хотели отбыться. И, конечно, Азохун Вей, и гора вам тут, ничего вам не будет. И не стой тут, и иди неведомо куды, и немцам Германии той самой беда, а Гитлеру капут. Вот так спевается эта песня. Ну и, конечно ж, хотелось б, безумовно, з вами згадать еще раз ту самую песню «Партизан», сапраўдную песню, написанную Віленскім гетто, Гіршам Глікам. Я вам казал уже, что музыка, вот была довоенный фильм такой «Братоў Пакрас». Фильм сам не вышел, але песня стала популярной. И вот менавіта на эту музыку написал молодый зусім паэт, Гіржлік, юнак. И он загинул другим гетто, у Рижским, здаецца, ці у Таллінскім. Но песня засталася. Du gehst dem letzten Weg, aus Hitler bleiene verstellen, bloje
Leute kommen wird noch unser ausgebänkte Schoß, weiter beugt und unser Trott mir seinen Dom. Von grünen Palmenland bis weißen Land von Schnee. Wir kommen on mit unser Pein, mit unser Weh. Und wo gefallen sie, zerspritzt von unser Blut. Sprotzen wird durch unser Worre, unser Mund. Es wird die Morgensonne begilden uns den Feind. Und der Nächten wird verschwinden mit dem Feind. Nur versammeln wird die Sonne in dem Kajor. Wie Apparosen und das Lied von dort zu dort. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht ein Liedl von der Vogel auf der Frei. Das hat auf Wissen fallen die gewähnt. Das Lied gesungen mit Naganis in die Hände. Du sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg. Хоч Himmel Leine verstellen blöje Deck. Kommen wird noch unser ausgebänkte Schoß. Wetter beugt und drum seinen Dom. Kommen wird noch unser ausgebänkte Schoß. Wetter beugt und Ton unser Trott mir seinen Dom. Ты не кажи, что это день опошний твой. Хоть хмары шэрыя вісяць над галавой, яшчэ ён прыйдзе наш даўно чаканы час, і кожны крок за рок, што ўжо не знішчаць наш. Ад краю пальмаў да заснежаных мясцін нясем свой боль і сваё гора як адзін. Ідзе ў падзе крыві хоць кропля з нашых цел, узыдзе наша моц і мужнасць узрасце. Узыдзе сонца пазалоціць новы дзень, і зініхне ночы з ёю вораг прападзе. Але пакуль трывожна ранішняй парой, хай песня пойдзе з хаты ў хату як пароль. Яе пісалі не чарнілам, а крывёй. Гэта не песенька пра птушку над зямлёй, калі валіліся муры, забыўшы страх. Яе спяваў народ са зброяй у руках. Калі валіліся муры, забыўшы страх, яе спяваў народ са зброяй у руках. Kommen wird noch unser ausgebänkte Schoß, weiter beugt und unser Trott mir seinen Dom. До речі, переклад Алексея Жбанова, і це наш белорусский бард так само, і ну, от перекладчик, і співак на їдиші. І нарешті з вами дійшли до Франсуа Війона. Та вельми коротенько. Чому? Тому що одна з песен, одна з самых моих любимых песен и самых канальных песен, песен моего юнацтва и моего становления як человеком, якраз завецца молитва Франсуа Війона. Гісторыя вельмі незвычайная. Напэўна, вы чулі такое імя Франсуа Війон, надзвычайны чалавек, это 15 стагоддзя. Ён вельмі рана страціў бацькоў, і яго выхоўваў французскі парыжскі святар. Ён вельмі, дарэчы, быў удзячны яму, ён прывязаны быў моцна да яго, напэўна, добры быў ойчым у яго. Але так сталася ягонае жыццё. Нават ён павучыўся ў універсітэце ў парыжскім і атрымаў званне спачатку бакалаўра, пасля магістра. Вельмі адукаваны чалавек быў, таму, канешне, ён і паэт, безумоўна. Але так здарыўся ягоны лёс, што не зусім з добрымі сябрамі ён звязаўся. І на ягоным, як бы, больш за ўсё сваё жыццё ён правёў па розных турмах. І я вам покажу одну з самых галоўных парыжскіх турмаў, дзе ён сядзеў доўгі час. Яго ўвесь час прыгаворвалі то да смяротнай казні, то да павешання, то яшчэ да чагосьці. І все ж таки гісторыя такая легендарная гісторыя, што все ж таки яго не забілі, не павесілі, што ён сам кудысьці сышоў, знік, ён і блукаў па ўсёй Францыі, ад самага Нармандіі, з самага поўначы да самага поўдня, да Марсельшчыны, ось да гэтых краёў, туды да Ніцы, ведаў усю Францыю, все яго ведалі. Шмат прымаў удзела ў розных справах.
И больше того, вот одна з самых таких, ён был з такого ўплывового чалавек, яго шмат хто ведаў, нават на ўзроўні герцаўскіх, французскіх, трошка пагаворым пра гэта таксама. І ён браў удзел у адным з конкурсаў знакамітых, які стаў у гісторыі літаратуры вельмі істотным конкурсам. І нават выйграў яго, да. І, ну, чаму менавіта Булат Акуджава напісаў гэты твор. І напісаў ён твор пра сваё жыццё і пра свой лёс. Але, каб выдаць гэты твор, ён занёс яго ў нейкія рэдакцыі, і нават першае слово «малітва», таму што это назоў гэтага твору, яно ўжо выклікала, конечно, ў савецкія часы. Абсалютны быў антирэлігійна, якраз все грамадства было зарыентавана на тое, асабліва, конечно ж, это все фіскальныя органы, все гэтыя цэнзары, якія сядзелі, то што ён прыдумаў? Менавіта недалёка за той час, гэта было напісана ўжо в 60-х гады, 68-м, здаецца, годзе выйшаў ты твор ягоны. Выйшла Іренбурга пераклады вот менавіта Франсуа Віёна у «Новым міры» ў часопісы. І гэта вельмі ўразіла, конечно, Акуджаву, таму што вершы гэта надзвычайна, это майстэрства, гэта асаблівая тэма, пра якую трэба гаварыць. І што ён прыдумаў? Ён прыдумаў, што гэта нібыта, гэта не проста малітва, гэта пераклад з Франсуа Віёна, гэта малітва Франсуа Віёна. Проста ён пераклаў вот на рускую мову сваімі вершамі з гэтай нагоды, як бы, вот, выдайце гэты твор. І гэта спрацавала. Выдавецтве пайшлі на гэта, чаму? Таму што паэзія была сапраўдная, вельмі істотная, і такім чынам надарылася вось такім наіўным падманам, надарылася выдаць гэты мастацкі твор. Вот такое магчыма. Паглядзіце яшчэ раз на Франсуа Віёна, і якраз да вот тое, што напісаў Осіп Мандельштам. На жаль, я не могу прочитать все, тому что, да, вот, і зноў жа мне закрывае першы радок, трэба было ніжэй апусціць. Добра, я вам прочитаю менавіта тое самае спаборніцтва, якое адбылося у Блуа герцагам Карлам Арлеанскім. Ён праводзіў, ён збіраў паэтаў, это так у дварах лічылася такая гульня. І была зададзена тема, першы радок, «От жажды умираю над ручьем». Выиграл как раз этот конкурс менавіта Франсуа Віён. Вот фрагмент гэтага верша. «От жажды умираю над ручьем, смеюсь сквозь слезы и тружусь, играя, куда бы ни пошел, везде мой дом, чужбина мне, страна моя родная. Я знаю все, я ничего не знаю. Мне из людей всего понятней тот, кто лебедицу вороном зовет. Я сомневаюсь в явном, верю чуду. Ногой, как червь, пешнее всех господ. Я всеми примнят, изгнан отовсюду». Перевод, до речи, того самого Оренбурга. І вот тая самая турма, на жаль, час нас сыходзіць, малы шатле Парыж, яна і зараз стаіць на другім баку сены, глядзіць на Парыж, канешне, асяроддзе ягоныя будынкі моцна перабудаваны, перароблены, але турма самая ёсць, нават той самы мост існуе, па якім ён хадзіў, І з вашага дазволу я праспяваю вам песню, уже па-за межамі нашага семінару. Уже без идыша, на жаль, Арон Вергеліс не пераклаў на идыш и никто другі. Но я спадзяюся, что нехто зробіць. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Пока земля еще вертится, Господи, Твоя власть, дорвущемуся к власти навластвоваться всласть. Дай передышку щедрому, хоть до исхода дня. Каину дай раскаяние и не забудь про меня. Я знаю, ты все умеешь, я верую в мудрость твою. Как верит солдат убитый, что он проживает в раю. Как верит каждое ухо
тихим речам Твоим, как веруем и мы сами, не ведая, что творим, как веруем и мы сами, не ведая, что творим. Господи, мой Боже, зеленоглазый мой, пока земля еще вертится, и это и странно самой, пока еще хватает времени огня, дай же ты всем понемногу и не забудь про меня, дай же ты всем понемногу и не забудь про меня. Гэта як бы наша з вами агульная молитва, помолиться за тых самых людей, якіх не стало в той жахливый час, 20-е стагоддзе, за наших близких. Вот фотаздымак на ўсходнім фронте, это Першая сусветная вайна, это сапраўдны габрэй, які атрымае шабасовыя вот іх канделябры ў руцэ, без свечак, і самавар трымае ў другой руцэ, і вот той комін стаіць за ягонай спіной, і вот тое, што нясе вайна, і тое, што зараз менавіта зусім побач з намі знаходзіцца і на нашых вачах адбываецца. І мы нічога не можам з гэтым зрабіць, на жаль. І мне б хацелася яшчэ праспяваць, конечно, песню аптымістычную, напісаная таксама адным з вязняў віленскага гета, Шмерке Качаргінскім, і на музыку знакаміта аднаго з самых славутых рабінаў 20-го стагоддзя, Ицхокам Кукам, Авром Ицхок Кук. І ён не дажыў да Другой сусветнай вайны, але вот, як кажуць аўтары гэтай песні, што менавіта на ягоную музыку напісана гэты верш Шмерке Качаргінскага. Шмерке Качаргінскі перажыў все гэта гетта віленскае, все жахі вайны перажыў, ён быў у партызанах пасля, і загінуў таксама заўчасна, таму што проста ён над Аргентынай лецеў на самалёце, і самалёт разбіўся ягоны. В 1954 годзе было. Ягоная песня аптымістычная, якая дае магчымасць жыць далей, дае магчымасць перадолець тыя самыя жахі, перадолець усе тыя катастрофы 20-го стагоддзя. Soll auf ein Herzen macht man alle Chaim, ob der Rumet los nicht ruhen, singen mir ein Lied. Ist nicht auch ein bisschen Bronfen, lober trinken, mein Heim ist das Heim, was da dort der Jid. Soll schöne kommen die Geule, soll schöne kommen die Geule, soll schöne kommen die Geule, Mashiach kommt schon bald. Задор фон колыхае зайд ниткей народим, он фон зиндикен Мешиях гихер кумен вет, auf die Tatel in Himmel, zbneten brein Rachmonen, ze Mешиях soll nicht kommen, a bissele zu spät, soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, Mешиях kommt schon bald. Tanzen Beimer in de Wälder, Sternen auf den Himmel, Rebes Reul der Mechuten, dreht sich in der Mitzwe, die sich aufwecken Meschiach, von sein tiefen Rimmel, wenn wird der Herr in unser viele dicke Lied. Soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, Meschiach kommt schon bald, soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, Meschiach kommt schon bald. Прийде збавлення і прийде визволення, і хутка прийде Месіях. Так співається в припеві гэтай песні. Дякуючи Шмерке Качаргінському і Рову Аврому Ицхоку Куку.
Шчыры дзякуй усім, агросен данк, зайт мир гезунд, штарк ун мацлех. Памятаеце таксама у песні, перакладзе Арона Вергеліса, песні менавіта Пулата Акуджавы, таксама зайт мацлех. Поспехаў вам!